Статус нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі атрымалі саламяныя павукі з Быхава. Тэхналогію такога пляцення быхаўскія майстры пачалі адраджаць амаль чвэрць стагоддзя таму. Цяпер тут сабрана самая вялікая калекцыя абярэгаў. Падчас свята Александрыя збірае сяброў на конкурсе красу вянок Александрыйскі майстрыца і дырэктар дзіцячай школы мастацтваў Ірына Кухціна прэзентавала унікальны вянок, галоўным элементам якога стаў саламяны павук. Гэты абярэг, гаворыць яна, не проста ўпрыгажэнне жылля, у ім асаблівая энергетыка. Саламяны павук считается берегом дома, семьи. Вот он делается к Рождеству всегда, вот, колядам. И это самое, в течение года он как бы собирает всю отрицательную энергию в доме и к Новому году сжигается и вешается новый паук. Но, конечно, сейчас соломенные пауки у нас такие более сложные формы, мы как бы не сжигаем, они такой несут декоративную направленность работы нашей.